Новыя папкі для нот з адкрытымі файламі з'явіліся ў нашай краме зусім нядаўна, але пытанняў наконт іх было ўжо вельмі шмат. Таму мы вырашылі зрабіць серыю тэстаў для іх параўнання са звычайнымі папкамі. Пасля прагляду абавязкова напішыце ў каментарыях, якая з папак больш зручная, на вашу думку.